1 траўня на тэрыторыі Мёрскай і Браслаўскага раёнаў прайшоў аўтапрабег дарогамі вайны, дарогамі перамогі. Ладзіцца ён тут не першы год, але сёлетні прайшоў з асаблівым размахам. Розныя аўта- і мотапрабегі сталі папулярныя апошнім часам, хаця праводзіліся яны і 100 гадоў таму. Ударим автопробегом по бездорожью, разгильдяйству и бюрократизму! Аўтапрабег стартаваў ад хутару Дзесніцкі рубеж на былой польска-савецкай мяжы, дзе ў 1941 годзе адбываліся абарончыя баі. Далей яго маршрут пралёг праз Дзесну, самы малы горад Беларусі, Мёры, вёску Тычкі і Друю, што на самай мяжы з Латвіяй. Напэўна, каб натаўцаў спужаць, што ўжо за дзвіною бразгаюць гусеніцамі танкаў. А ў Мёрах, цэнтральнай кропцы аўтапрабегу, на гарадской плошчы зладзілі вялікі мітынг. Не толькі ў нейкай там Англіі ёсць Лондан-Сіці. У нас таксама свой Мёры-Сіці. Ну, самое, может, я говорится, такое ветлівае слово, якое проходит на розум, это показуха. Ну, яшчэ можа уявіць такое прывесці слово паведабесие. Рэжым вельмі, бессаромна спекуліруе на гэтай перамозе, на горы людскім. Калона ваеннай тэхнікі з удзельнікамі аўтапрабегу прыбыла ў Мёры апоўдні. Яе сустракалі ўдзельнікі мітынгу, сярод якіх былі прадстаўнікі мясцовай улады, сілавых ведомстваў, афіцыйных прафсаюзаў, дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, а таксама школьнікі. Былі нават 2 генералы, кіраўнікі абласных следчых камітэтаў Витебской и Могилевской областей. Я сегодня рад видеть много-много молодежи, которые должны знать, понимать, а мы, старшее поколение, должны передавать то, что нам передавали наши отцы и деды. Сярод арганізатараў і спонсараў мерапрыемства быў Эдуард Цярэшка, дырэктар аўтасервісу «Дзвіна» з гораду Дзесна. У свой час он выступіў ініцыятарам правядзення такіх аўтапрабегаў. Выступоўцы надавали великое значение захаванню гістарычнай памяти об минулой войне. Сегодня, как никогда, актуальным становится вопрос о сохранении исторической памяти. Памяти о наших отцах, дедах и прадедах. О тех людях, благодаря которым мы сегодня живем в нашей независимой родине. Как говорил глава республики, нет благороднее миссии, чем сохранить историческую память, все для нашего светлого будущего. Удзельнікі мітынгу склалі вянкі і кветкі да помнікам загінулым у Другой сусветнай вайне і вайне ў Афганістане. На плошчы было безліч афіцыйных сцягоў Рэспублікі Беларусь. Выглядала так, што аўтапрабег быў арганізаваны не ў памяць ахвяраў той вайны, а як знак перамогі аднаго чалавека ў минулым годзе. Перамогі над грамадствам. Свята 9 траўня павінна, канешне, азначацца, але можа нават не столькі святкавацца, колькі, як говорится, можа нават смуткавацца. Это, як говорится, можа і свята, але са слёзамі на вачах. І азначацца яно павінна, зусім не так, як вот цяпер азначаецца. Пра герояў вайны згадваюць, калі это трэба тым, хто трымае ўладу. Ты ўжо і удзельнікаў баёў амаль не засталося. Нават агонь, які выступоўцы называлі вечным, быў запальны толькі падчас мітынгу. Мерапрыемства прайшло, і яго загасілі. Я ніяк не хачу абразіць памяць удзельнікаў ахвяраў Другой сусветнай вайны. Тым больш, што з яе не вярнуліся 2 бацькавых братоў. Загінуў мой дзед, бацька моей мамы. Але, на мой погляд, памяць пра герояў павінна ўшаноўвацца неяк па-іншаму. Зміцер Лупач, Белсад.